Вітаю, сябры, з вами Андрей Хаданович, і мы сёння гаворым пра Васіля Быкова. Я апавядаю пра Быкова часцей, чым пра іншых пісьменнікаў, і ён цалкам гэтай увагі заслугоўвае. 19 чэрвеня мы усе, беларусы неабыякавыя да Беларусі, урачыста адзначаем стагоддзе Быкова. Самага вядомага ў свеце ў 20 стагоддзе беларускага пісьменніка і аднаго з самых улюбёных чытачамі. Сёння пагаворым пра, магчыма, самы балючы быкаўскі твор. Не балючых у Быкова проста не бывае, але гэты, магчыма, самы-самы. Мы пагаворым пра аповесць «Знак бяды». Аповесць, дзе вечная для Быкова трагедыя вайны паварочваецца іншым бокам. Трагедыя вайны вачамі мірных жыхароў, беззброеных і бездапаможных перад выпрабаваннем. Трагедыя вайны, калі зверствы акупантаў, парадаксальна, выяўляюцца не найгоршым і не найстрашнейшым, што можа быць. Найстрашнейшае гэта зверства сваіх. Выяўляецца, што ёсць беларусы, якія могуць варагаваць, могуць знішчаць мірных беларусаў. І, адпаведна, з новай выстрынёй пастаўленая адвечна быкаўская праблема выбару. Выбару, якога няма. Чалавек загнаны ў глухі кут, шляхі, дарогі да адступлення адрэзаны. Манеўраваць, здавалася б, немагчыма. З іншага боку, вялікія экзістэнцыялісты, а Быкаў, не называючы сябе так, рабіў тое самае, а часам яшчэ і глыбей, вучылі. Выбар заўсёды ёсць. Вось жа, што рабіць мірнаму беззбройнаму чалавеку і якую стратэгію абраць. Супраціў, нягледзячы на тое, што ён беззбройны, мірны супраціў ворагу, альбо хавацца ў бульбу. Неяк пераседзець, неяк перачакаць. Ці не так мудрэй, ці не так дальнабачней. І гэта пры тым, што мы ведаем быкаўскія фіналы. Загінуць усе. Але разам з тым пісьменнік стварае настолькі глыбокія псіхалагічныя характары, малюе настолькі універсальныя вобразы і апісвае настолькі архетыповыя сітуацыі, што яны пасуюць не толькі для сітуацыі другой сусветнай, а абсалютна для любога часу. Напрыклад, для нашага сёння. Альбо для нашага зусім блізкага учора, якое ніяк не скончыцца. Сітуацыя 20-22 году. Дастаткова уважліва перачытаць «Знак бяды», каб зразумець, у Быкова гэта ўсё ёсць. І адказы на пытанне, чаму адбываецца так, а не інакш, у Быкова таксама у наяўнасці. Вось жа, сябры, экстрэмальныя сітуацыі Быкова на гэтым экстрэмісцкім відэо. Калі вы ў бяспецы, лайкайце і адкрыта дзяліцеся гэтым відэо са сваімі знаёмымі. А калі вы ў Беларусі, згадвайце нашае партызанскае мінулае. Но вы зразумелі. Запрашаю ў трагічны свет аднаго з галоўных беларускіх класікаў. Паехалі. Алесь Адамович назваў быкаўскую аповесць «Знак бяды» самым антываенным творам у пісьменніка, хоць кожны быкаўскі твор, безумоўна, антываенны. Але цяпер глыбіня трагедыі мірнага і беззбройнага, неабароненага чалавека, крохкасць чалавечага жыцця аж крычыць. З іншага боку, і таксама справедліва, быкаўскі твор «Знак бяды» называюць і самым нацыянальным, прынамсі у тагачаснага Быкова. Калі папярэднія ягоныя ваенныя героі маглі быць салдатамі і афіцэрамі, партызанамі і падпольшчыкамі, але яны былі збольшага савецкімі людзьмі, як савецкім чалавекам, камуністам быў Сотнікаў. То космас «Знаку бяды» гэта беларускі космас. Кожны персанаж, з выключэннем нямецкіх акупантаў, якія тут эпізадычныя героі. Яны прыходзяць і
знікаюць, а рэшта герояў глыбока беларускія характары і канфлікты, выведзеныя ў аповесці спецыфічна беларускія. Хрэстаматыйна знаныя нам са школы вобразы Петрака і Степаніды. Пажылая пара, гаспадары хутара Ехімоўшчына наўпоблізь вёскі Выселкі. Хутар, на жаль, не схаваны ад дарогі. Усё на вачах. І гэта знак будучай трагедыі. І гэта па-быкаўску знак бяды. Петрака і Степаніду нас у школе, прынамсі мяне ў школе, прывучылі разглядаць як антонімы. Моцная, рашучая жанчына і Рахманы слабейшы, у параўнанні з ёй відочна слабейшы мужчына. Так часта бывае ў беларускай літаратуры. Згадайма Васіля і Ганну у «Людях на балоце» Мележа. Степаніда, якая не лезе ў кішэню па слова, якая мае абвостранае пачуццё справядлівасці і выказвае яго і пратэстуе, калі яе разуменне праўды падказвае ёй пратэставаць. Пра такіх часам кажуць чалавек са стрыжнем. І хутчэй інтравертны ў параўнанні з ёй Петрок, задуменны, маўклівы, чалавек, які перажывае ўсё ўнутры, чалавек, якога рубячы з плеча катэгарычна можна назваць баязліўцам, але ці так яно? Даследчыкі, параўноўваючы вобразы галоўных герояў, часам кажуць пра не меншую, а магчыма большую маральную глыбіню Петрака, але гэтая маральнасць мае, скажем так, пасіўны характар. Петраку лягчэй не зрабіць чагосьці, хоць са знакам плюс, хоць са знакам мінус. Тады як Степаніда, не стрымаўшыся, не раз шкадавала пра здзейсненае. Праўда ж? Вось як жонка, калі муж трапляе пад гарачую руку, характарызуе яго. Але гэты Петрок вядомае недалэга. Хіба ён зробіць як трэба, толькі знае адно – моўчкі смаліць смярдзючую сваю махорку. Натхнёны вобразам Петрака і наогул быкаўскімі сітуацыямі ў знаку бяды, знакаміты беларускі публіцыст Сергей Дубавец напісаў эсэ «Нявыкрутка», якое я вам вельмі рэкамендую. Эсэ з'явілася ў 11-м нумары часопіса «Дзеяслоў». Эсэ, у якім спрабуе абагульніць намаляваныя Быкавым вобраз і сітуацыі наўкол да пэўных беларускіх універсаліяў. Цытую. «Нявыкрутка» – слова з беларуска-расійскага слоўніка без эквівалентнай лексікі. Нявыкрутка – гэта сітуацыя і стан быкаўскіх герояў, што робіць Быкава безэквівалентным пісьменнікам. Нявыкрутка на пэўных этапах сітуацыя і стан нашага грамадства. Васіль Быкаў – пісьменнік беларускай невыкруткі. І далей. Натуральна, большасць яго герояў цярпіць ад немцаў, ад паліцаяў, ад партызанаў, словам, ад іншых. Але калі іншых няма, невыкрутка нікуды не дзяецца. Прывяду следам за Дубаўцом прыклад такой петракоўскай невыкруткі без немцаў і паліцаяў. Больш за тое, на фоне агульнай змрочнай прыгнетальнай атмасферы знака бяды некалькі старонак гэтай петраковай прыгоды дазволіць чытачу перавесці дух, адчуць палёгку, прыгадаць, што Васіль Быкаў пачынаў як гумарыстычны пісьменнік. У часы калектывізацыі і рэпрэсій арыштоўваюць, зразумела, несправядліва, не толькі на думку Степаніды, арыштоўваюць добрага чалавека, і жанчына вырашае уступіцца за яго, збірае подпісы, а потым гэтыя подпісы трэба адвесці ў сталіцу. У герояў можа знайсціся усемагутны заступнік, не хто-небудзь, а старшыня ЦКу Чарвякоў. Волею сюжэту яго не
некалі занесла на хутар да герояў. Яны, не пазнаючы яго з кулем цёмным ведаць, дапамагаюць яму, яны заслугоўваюць ягоную сімпатыю, ён пазычае ім чырвонец грошаў, ён падтрымлівае іх добрым словам, і вось жонка згадвае пра магчымага заступніка і выпраўляе мужа ў сталіцу. А для хутараніна, вяскоўца Петрака выправа ў сталіцу экзістэнцыйная прыгода. Можна згадаць пра коласаўскія літаратурныя традыцыі, як дзядзька Антось у Новай зямлі колись трапляе ў Вільню, дзе ўсё шакуе, дзе ўсё іншых маштабаў, дзе іншы тэмп жыцця, дзе людзі выглядаюць інакш і дзе яму, вяскоўцу, да іх. Гэтак і Пятрок яшчэ мацней разгублены ў Менску. І вось ён ідзе ў дом ураду у пошуках Чарвякова. І ўсё як бы насуперак яму, суцэльная невыкрутка. Ён апрануты ў адзінае урачыстае, у даматканы пінжак, але ён такі, што герой прэе ў ім. Ён абувае адзіны больш-менш прыстойны абутак, але гэты абутак не міласэрна муляе, а трэ яму ногі. Нарэшце, у самы непатрэбны момант яму прыспічала па малой патрэбе, і ён мітусліва шукае, дзе можа аблегчыцца ў горадзе. Усё гэта перашкаджае дайсці да мэты, але найбольшая перашкода – ягоны характар, ягоная несмеласць, ягоная баязлівасць, ягоная бянтэжлівасць. Ён ідзе ў дом ураду з думкаю трапіць, але падсвядомым намерам не трапіць туды. Глядзіце, як пісьменнік гэта апісвае. Стала відаць, як міліцыянер з-за шкла з вялікую увагаю сочыць за Петраком, які ўжо выйшаў на сярэдзіну падворка, аднак усё болей замаруджваючы сваю хаду. Вялікім намаганнем ён прымушаў сябе ісці, але ногі кепска падпарадкоўваліся яму. Упарта наравілі павярнуць у бок, туды, дзе было много людзей і куды не дасягаў позірк міліцыянера. І так сталася, што ногі перамаглі, збочылі ад прамога кірунку. Пятрок перастаў камандаваць імі і сам з вялікай палёгкай падаўся прэч з падворка да вуліцы на тратуар. Калі ж, зрабіўшы новае кола, зноў і зноў прымушаючы сябе, вяртаючыся і сыходзячы, ён урэшце рэшт знайшоў сілы пагрукацца і уступіў у камунікацыю з міліцыянтам, выявілася, што і тут не выкрутка. Ён спазніўся. Таварыш Чарвякоў не можа прыняць Петрака. Не таму, што грэбуе ці заняты, а таму, што няма больш у доме ураду таварыша Чарвякова. Пятрок не ведае, дзе яму, вяскоўцу, ведаць, але напярэдадні яго візіту таварыш Чарвякоў застрэліўся ў сваім кабінеце. Чарвякоў – адзіны непрыдуманы персанаж у Быкава, а вось чарвякоўскі суіцыд далёка не адзіны ў знаку бяды. Жыццёвыя абставіны, як часта бывае у Быкава, можна сказаць, петлёю сціскаюцца на горле галоўных герояў, на горле іншых герояў, эпізадычных персанажаў, таму самагубства шмат для каго з іх адзінае выйсце. Так страляецца былы чырвонаармеец Вася Ганчарык, калі абставіны ва ўмовах калектывізацыі прымушаюць яго раскулачваць уласную невесту, і ён не вытрымлівае гэтай трагедыі. Так вешаецца былы гаспадар хутара Ехімоўшчына, збяднелы пан Адольф Ехімоўскі. Так праз усю аповесць праходзіць, як чэхаўская стрэльба, своечасова павешаная на сцяне, якая мусіць потым стрэліць, праходзіць вобраз бутлі газы, якой расстараўся
Петрок, газы, якой урэшце аблівае дом знутры Степаніда, калі абставіны адразаюць ёй усе іншыя шляхі супраціву. Яна выбірае смерць у агні, але не здаецца сваім крыўдзіцелям і ворагам. Быкаўская аповесць зноў і зноў апраўдвае сваю назву. Дарэчы, пра назву. Вобразы, сімвалы, так бы мовіць, знакі бяды раскіданыя па быкаўскім тэксце, і пачынаецца ўсё проста з кароткага уступнага раздзелу. Знак бяды – гэта і парэшткі знішчанай у вайну хаты, якая так і не паўстала з руін, апаленыя агнём дрэвы і сачыце за майстэрскімі дасведчанымі рухамі Быкава пісьменніка, магчыма, унутраны дыялог з пачаткам іншага вялікага беларускага твору, з пачаткам каласоў пад сярпом тваім Уладзіміра Караткевіча, з вобразам грушы, якая цвела апошні год. У Быкава вобраз апаленай вагнём ліпы. З дарогі ад гасцінца мала што выдавала тут былую сядзібу, хіба што адна з дзвюх ліп, якія колісь раскашавалі абапал варотцаў на ўездзе. Другой даўно не было, а гэтая, што засталася, мела жахлівы выгляд. Абгарэлая і аднабокая, з тоўстым каржакаватым камлём, у якім зеўрала шырокая шчыліна дупла. Яна незразумела як трымала на сабе некалькі тоўстых галінастых сукоў. Птушкі, якія часам прылеталі з лесу, чамусь ніколі не апускаліся на яе голле. Лепей садзіліся на рослы алешнік побач. Вароны, магчыма, памяталі нешта, а можа сваім птушыным інстынктам адчувалі ў гэтым знявечаным дрэве злую прыкмету няшчасця. Знак даўняй бяды. Зрэшты, гэты знак ляжаў тут на ўсім. На скупых рэштках сядзібы, зарасніках дзядоўніку і крапівы, якія буйна раскашавалі ў спакое, на самазадаволенай непрыступнасці калючай шыпшыны і нават мізэрнай, з пакручастым голлем дзічцы. І толькі маладая тоненькая ліпка, што зусім нядаўна выкінула да сонца лічаныя свае лісточкі у сваёй безабароннай адвазе, здавалася, госцей з іншага свету, увасабленнем надзеі і другога, інакшага жыцця. Бачыце, ужо ва ўступе, малюючы, намікаючы на глыбіню трагедыі, пісьменнік дае чытачу надзею, але гэтая надзея кволенькая, вельмі асцярожная. Другі знак бяды – мёртвая замерзлая птушка, якую знаходзіць Петрок. Мёртвая птушка наогул кепская прыкмета да бяды, а тут яшчэ на пярэдадні вербнай нядзелі за тыдзень да Вялікадня. Згледзеў у зліплых глыжах нешта шэранькае, бы камочак чаго чужога. І пальцы яго міжвольна паднялі з зямлі за растапыранае крылца маленькую шэрую птушачку. То быў жаўраначак, мабыць, з тых небаракаў, што ашукаліся першай абяцанкай вясны і паплаціліся жыццём за сваю заўчасную песню. Давайте запомнім гэты вобраз. Ён расце да сімвалу. Птушка, якая паплацілася за свой спеў, якая паплацілася за свае надзеі на раннюю весну. Прыйшлі халады, і яна мусіла загінуць. Так адбываецца і з жыццём галоўных герояў, так адбываецца фактычна з усёй Беларуссю і беларусамі ў 20 стагоддзі. У іх, у нас нараджаецца надзея на нейкую беларускую Беларусь, на нейкае лепшае жыццё, але ўсё накрываюць галоўныя трагедыі 20 стагоддзя. І тут Быкаў адкрывае і развівае гэтую тэму
упершыню. Пісьменнік заўсёды казаў непрыемную, некамфортную уладам, некамфортную савецкаму афіцыозу праўду, але не мог у свой час казаць болей, чым казаў. Менавіта са знака бяды Быкаў будзе аб'ядноўваць у звёны аднаго ланцуга фашызм і бальшавізм, сталінізм як яшчэ бліжэйшую сваю трагедыю беларуса, які апынуўся ў савецкай невыкрутцы. Праз некалькі год Быкаў дагаворыць у сваёй аповесці «Пакахай мяне, салдатік». Вуснамі аўстрыйскага прафесара будзе сказана: фашызм і бальшавізм – два бакі адной палкі. Але гэта некалькімі гадамі пазней, а ў 82-м, здавалася б, на дне эпохі застоя, Быкаў аб'ядноўвае, спалучае гэтыя трагедыі. Нацысцкую навалу з аднаго боку, але з другога калектывізацыю, рэпрэсіі, раскулачванне, вялікі тэрор. І ўся гэтая сталіншчына, якая расхістала асновы традыцыйнай народнай светабудовы, традыцыйнага светаадчування, калі паваліліся нейкія маральныя апоры і зрабіліся магчымымі трагедыі, якія мы пабачым у быкаўскай аповесці. Быкаў не выпадкова карыстаецца прыёмам рэтраспекцыі. Раз-пораз памяць герояў вяртае нас да падзеяў 10-гадовай даўніны. Гэта дазваляе лепш псіхалагічна матываваць учынкі, а з іншага боку паказвае пераемнасць гэтых дзвюх трагедыяў. Калі казаць пра маральнае падзенне чалавека, то быкаўская аповесць найперш аповесць пра паліцаяў. Нямецкаму слову «паліцай» не пашчасціла ў нашай мове. Па-нямецку паліцай – гэта ніякі не чалавек, а хутчэй установа – паліцыя. Паліцыянт быў бы паліцыст, але запазычылі, як запазычылі з злавесным эмацыйным шлейфам гэтага слова. Вось жа як робяцца паліцаямі, як робяцца ворагамі і катамі уласнага народа, сваіх найбліжэйшых суседзяў. Быкаў паказвае некалькі дарогаў у гэты стан, на гэтае дно, але ўсе гэтыя дарогі наўпрост ці ўскосна звязаныя са сталінскімі злачынствамі. Парачка паліцаяў, Гуш і Каландзёнак. Адчуйце вымоўнасць гэтых прозвішчаў. Адно прозвішча фізічна зацягваецца на шыі зашмаргай, а другое выбівае табе калоду з-пад ног. Вось жа, вельмі розныя дарогі у паліцаі. Для аднаго гэта бунт і помста за несправедлівае раскулачванне бацькі, а другі вырастае з бальшавіцкіх падпівалаў, фірмова, мы ведаем, як гэта робіцца, пераабуваючыся, але натхнёны разуменнем, што цяпер усё можна. Можна рабіць подласці і табе нічога за гэта не будзе. Гуш і Каландзёнак усур'ёз і надоўга бяруцца за лёсы Петрака са Степанідай, калі, здавалася б, адбываецца палёгка. Немцы, якія кватаравалі ў іхнай хаце, выселіўшы іх у істопку, робячы вэрхал у гаспадарцы, адстрэльваючы кур, адбіраючы малако, а потым страляючы у карову, здзекуючыся з герояў, здавалася б, сышлі. І вось яна магчымасць мірнага жыцця, але вяртаюцца свае, і гэтыя свае выяўляюцца страшнейшымі за знешніх акупантаў. Іхныя здзекі больш жорсткія і цынічныя, а галоўнае, яны ведаюць, куды біць, яны добра ведаюць сваіх суседзяў. Мы апынаемся ў трагічным свеце, дзе ніхто табе не зробіць столькі крыўдаў, не прынясе столькі болю і нешчасця, як здавалася б, найбліжэйшыя людзі.
традыцыйны сусвет гарманічных адносінаў між людзьмі разваливаецца, і апісаныя Быкавым сітуацыі аж крычаць пра гэта. Побач з Гужом і Каландзёнкам, з якімі, здаецца, уже нічога не зробіш тут непапраўна, ёсць трэці герой, не такі зацяты і угрузлы па вушы ў ненавісці і злачынства. Трэці паліцай Антось Недасека. І вось з ім Степаніда з вышыні сваёй маральнай праўды спрабуе размаўляць. І якая ж актуальная гэтая размова для нашых сённяшніх рэаліяў. Паспрабуйце паслухаць ці перачытаць гэта нашым досведам 20-го і 22-го году. А ты ўжо і вешаў каго? Запыталася яна. Не, яшчэ не. Не дай Бог вешаць. Страшна. А калі скажуць? Скажуць, дык што ж? Мусіш. І сваіх таксама. Чаму сваіх? Не, которые камуністы. Ну там бандыты. А што б табе сказаў твой брат, калі б прыйшоў цяпер? Ты думаў пра тое? Думаў. Добрага не сказаў бы. Ну а каб яго злавілі і табе загадалі павесіць. Павесіў бы брата? Вот ты дзіўная цётка. Дысцыпліны не ведаеш. Загадалі б, павесіў бы. А то б самога павесілі. Дык у цябе ж дзеці ёсць. Вось то-то і яно, што ёсць. Каб не было дзяцей, я б збег куды ў лес, а то 6 дзяцей. Далёка не сыдзеш. Ну во, ты для дзяцей так стараешся. А калі яны вырастуць, паразумнеюць, думаеш, яны падзякуюць табе? Хто знае, як который трохі нават сумеўся Недасека і паклаў лыжку. Яны ж будуць цябе ўсё жыццё праклінаць. Як праклінаць? Недаўменна зірнуў на яе Недасека. Я ж для іх гэта, праз іх пакутую, раблю ўсё гэта. Антоська, нечакана для сябе сказала яна амаль спагадна, кранутая гэта яго няўцямнасцю. Лепш бы ты памёр для іх. Я? Ты, Антоська, ты ж губіш усё жыццё іхняе. І сябе таксама. Вось жа герой апраўдвае сваё маральнае падзенне дзецьмі, але ці зразумеюць яны гэткі выбар? Пытанне, якое можна задаць і сённяшнім беларусам, якія, выконваючы загад, а што ж рабіць? Загад ёсць, значыць трэба выконваць, катуюць уласны народ. Хтосьці з іх мае сваіх дзяцей, як Антось Недасека, апраўдваецца тым, што жыве дзеля іхнай будучыні. Але улады мяняюцца, і у новай Беларусі такая будучыня выглядае сумнеўна. Зноў і зноў Быкаў вуснамі сваіх герояў разважае аб прычынах расчалавечвання чалавека. Ці не занадта лёгка, не занадта камфортна ўсё спісваць на вайну. Вайна вайною, але ёсць глыбейшыя прычыны і адказы. Вайна, канешне, нікому не ў радасць. Лічы усім гора. Але калі тое гора праз немца, чужынца якога, дык што ж тут і дзівіцца? Гэта як мор, чума ці халера. Тут на каго наракаць. Але калі гэтая чума праз сваіх, вясковых, тутэйшых людзей, вядомых усім да 3-го калена, якія раптам перасталі быць тымі, кім былі ўсё жыццё, а зрабіліся нелюдзямі, звір'ём, падуладным толькі гэтым набрыдам немцам, тады як разумець тое? Ці яны раптам ператварыліся ў звяр'ё і вытвараюць такое па чужым прымусе, прытаптаўшы ў сабе ўсё чалавечае? Ці, можа, яны і не былі людзьмі, адно прытвараліся імі ўсе гады да вайны, якая разбудзіла ў іх звярух? З паліцаямі і іх нашчадкамі разабраліся. Але што рабіць мірным людзям і бяззбройным? Вяртаемся да пытання пра супраціў, з якога я пачынаў сваю гутарку.
Степаніда з яе пачуццём уласнай годнасці і з яе пачуццём ейнага права пачынае агрызацца адразу ад першага візіту паліцаяў у дом. Пятрок спрабуе падладзіцца, подлабуниться. Хочешь жить, мусишь трывать и не такое. З ваўками жить по ваўчынаму выть, а тлумачыць ён свае паводзіны. Паліцаі прыходзяць першы раз са сваім самагонам, але патрабуюць кармёжкі, і Пятрок гатовы іх карміць і піць з імі разам. Степаніда асцярожна, холадна пратэстуе так, як можа, праяўляе свой нораў, сваю незгоду, вымушана падаючы ім ежу на стол, каментуе гэта. Мусіць, немцы слабавата кормяць, з прыхаванай з'едлівасцю запытала яна. Гуш нядобра вырачыў вочы. А табе што? Ці не вельмі падабаюцца немцы, як скуллё на задніцы. Гэты вобраз скуллё, скулле і далей будзе эмацыйнай прыкметаю пратэсту, бунту, супраціву Степаніды. Калі немцы патрабуюць малака і забіраюць сабе ўсё іхнае малако ад бабоўкі, гарачая Степаніда наважваецца на рызыку. Ці разумее яна трагічнасць наступстваў? Безумоўна разумее, але не можа не пратэставаць. Скулля ім! Урэшце абвясціла яна Петраку і пайшла да каровы, якая тым часам адышлася воддаль у кустоўі. Пятрок падумаў, што яны хуценька павядуць карову дадому, але Степаніда рашуча прысела да вымя і ўзялася за сіські. Што ты ўдумала? Што бачыш? Ну, канешне ж, яна пачала даіць карову ў траву, і Петрок аж спалохаўся. Але ж малако! Скулля, сказала я, а не малака. Потым, калі немцы зрэагавалі так, як зрэагавалі, новымі рэпрэсіямі, Степаніда не даравала ім і гэта, і пры першай магчымасці зноў паказала зубы. Неасцярожна пакінутая вінтоўка, і яна згодная рызыкнуць, каб пазбавіць ворага гэтай смяротнай зброі. У межах усёй другой сусветнай вайны гэта, магчыма, драбнічкі, амаль непрыкметны учынак у жыцці Степаніды, Петрака і іхнага хутара. Гэта вялікая гераічная падзея. Яна дужа баялася, можа так, як не баялася ніколі ў жыцці. Асабліва, калі выйшла з дрывотні і на дрыготкіх нагах, аж хістаючыся, дабегла да тыну. Ёй не трэба было аглядацца ў цемры. Яна пэўна ведала, дзе было тое месца, і цяпер адразу намацала рукой вінтоўку, ухапіла яе за тонкую рулю. Вінтоўка аказалася цяжэйшую, чым яна думала. Як бы боўтнуўшы, яна не падняла ўсіх на ногі. Гэта трохі збянтэжыла Степаніду, але перайначыць намер яна ўжо не мела сілы. На дыбачках яна падскочыла да калодзежа і апусціла ў зруб вінтоўку. Перад тым, як назусім выпусціць яе з рукі, кінула позірк на хату і пакатую гарбіну палаткі, але тая сонна спакайнела ўначы, ніхто з іх не паказаўся, і яна разняла пальцы. Трэці і апошні бунт, трэці і апошні супраціў Степаніды вы прачытаеце на апошніх старонках знака бяды. Не палянуйцеся зрабіць гэта. Рэкамендую вам апошнія перавыданні кнігі зусім нядаўна, у 22-м годзе, у выдавецтве «Папуры», у вельмі густоўным афармленні Анатоля Лазаря, «Ветра механічнага». Альбо, як раблю гэта зараз я, у другім томе найнавейшага збору твораў Васіля Быкова, які адкрываецца аповесцю «Знак бяды». Альбо проста ў інтэрнэце. Звярніце ўвагу на спасылкі пад гэтым відэо.
Нашмат істотней, што да супраціву, да пратэсту, да голасу незгоды дарастае і наважваецца і, здавалася б, слабейшы і боязлівейшы. Прыперты да сценкі і загнаны ў кут, Пятрок таксама бунтуе так, як можа бунтаваць ён. Пятрок – чалавек таленавіты, чалавек артыстычны. Хто б мог падумаць, ён іграе на скрыпцы, якую ў свой час адбіраюць у яго немцы, і ён, рызыкуючы, ідзе і просіць. Ён іграе для іх на скрыпцы, што выклікае вельмі змяшаныя пачуцці Сцепаніды. Па яе твары цячэ колькі слязінак, але потым яна жорстка абвінавачвае Петрака, для каго ты іграў, магчыма, яны забілі твайго сына. У іх двое дзяцей, калі Феня паехала вучыцца на медыцыну, то іхны Федя у танкавых войсках у савецкай арміі. Вось жа, Пятрок іграе Купалінку. Яшчэ адно прывітанне з часу Другой сусветнай у наш 20-й год. Мелодыя беззбройнага супраціву. У 86-м годзе, калі па свежых слядах аповесць экранізуе Міхаіл Пташук, у фільме «Знак бяды» гучыць іншая мелодыя, калі мяне не падманвае мой слых, ой, сівы конь бяжыць, але гучыць гэта не менш кранальна. Дык вось, паставіўшы на сваю стратэгію выжывання, Пятрок гатовы ахвяраваць скрыпкай. Ён абменьвае яе на змеевік, каб пачаць сваю самагонную утопію. Маўляў, гонячы самагон, ствараючы універсальную валюту вайны, лягчэй выжыць. Але зноў сфармуляваная Дубаўцом быкаўская невыкрутка. Вестка пра самагоншчыка разлетаецца імкліва, і ўсе пачынаюць смактаць з Петрака гэтыя алкагольныя сокі. Патрабуюць бутэлькі свае паліцаі, з'яўляюцца аднекуль чужыя прыхадні, якія таксама нешта прачулі пра гэта і зусім жорстка катуюць Петрака са Сцепанідай, дамагаючыся свайго. Петрок разумее, што толькі трапіў у глыбейшую, больш жорсткую пастку. І ўжо тады, на апошняй мяжы адчаю, кідае выклік тым, перад кім раней круціў хвосцікам, а цяпер згодны, абсалютна годна і велічна, наколькі можа ён сустрэць свой канец і застацца чалавекам. «Дзе гарэлка? А во скулля вам!» – сказаў Петрок, плюючыся крывёй. Здаецца, яму выбілі апошнія зубы. «Во! Натя! Натя!» – тыцнуў ён гужу кукіш. «Біце, я вас не баюся, і Гітлера вашага не баюся. Во, і яму тоже. Скулля вам усім». Праз усю аповесць быкаўскія героі задаюць пытанне «За што?». Пытаецца так Сцепаніда, пытаецца ў свайго лёсу Петрок. Быкаў сваімі рэтраспектывамі, вяртаннямі назад на 10 гадоў дае адказ на пытанне «Чаму?», адкуль гэтыя праблемы. Так, Петрок і Сцепаніда з найлепшых беларусаў, але век настолькі вывихнуў свой сустаў, што ніхто з удзельнікаў гістарычных падзеяў не застаецца невінным. Цень віны падае і на Петрака і найбольш Сцепаніду. Гэта яна, Сцепаніда, не магла здушыць у грудях шалёную радасць ад перспектывы атрымаць сваю зямлю, сваю уласнасць па праве экспрапрыяцыі, па праве калектывізацыі, не думаючы пра тое, што гэтая зямля адбіраецца у чужога, у таго, хто робіцца ахвяраю
рэпрэсій. Збяднелы пан Адольф Ехімоўскі, Адоля, як яго ласкава называюць героя, пагубляе сваю маёмасць і выказвае героям свой маральны прысуд перад тым, як павесіцца. Тень гэтага прысуду застаецца з імі. Паслухайце, як гэта апісвае Васіль Быкаў, як па-рознаму рэагуюць герой, гераіня і ахвяра гэтай сітуацыі. Яна проста гатова была скакаць ад радасці. Гэта ж падумаць, яны займеюць сваю зямлю і без грошай, без свары, без судоў і прашэнняў атрымаюць і ўсё па праве экспрапрыяцыі. Калі яна сказала аб гэтым Петраку на дрывотні, той выпусціў з рук палена і сеў міма калоды. Проста ў гразь. Зараз жа падхапіўся, пачаў ачышчаць порткі, а яна засмяялася шчасліва і радасна. Толькі тут жа згледзела, як змяніўся выраз разгубленага Петраковага твару, на амаль спалоханы, і сама азірнулася. Ззаду стаяў пан Адольф са сваім нязменным кіем у руках, і па яго зморшчаных, голеных шчоках каціліся дзве слезіны. Радуйцеся, шчэнсце вам, ганьба. Потым Петрок як можа спрабуе выправіць гэтую сітуацыю. Ён робіць крыж і ставіць гэты вялікі велічны крыж на сваёй зямлі, якую аднавяскоўцы празавуць Петракова Галгофа, і таму, што крыж, і таму, што на рэдкасць складаная, неўраджайная, камяністая, гліністая зямля, дзе загіне Петраковы конь, дзе ён будзе вымушаны з нечалавечымі намаганнямі сам абрабляць, узорваць, ускопваць гэтую глебу. Але і гэтая спроба сімвалічнага ачышчэння будзе знішчаная камсамольцамі ў іхнай барацьбе з рэлігійнасцю, цынічна пазычыўшы у іх жа пілу, не кажучы на якія мэты, яны спілоўваюць гэты крыж і яшчэ выгаворваюць ім барабанную агітацыю супраць рэлігіі. Сімвалічны збег абставінаў, а можа быць зусім і не збег абставінаў, бо Быкаў майстар кампазіцыі. Спачатку Пятрок і Степаніда жывуць у істопцы каля хаты збяднелага пана Адольфа, а пасля ягонай смерці яны перасяляюцца у ягоную хату з істопкі, каб потым вышвырнутыя, выкінутыя ўжо з свайго дома, з свайго гнязда, зноў у гэтую істопку перасяліцца, калі на Беларусь прыходзіць іншы Адольф. Адольф Гітлер і ягоныя жаўнеры. Вось жа, здавалася, героі ні ў чым не вінаватыя, але тень віны на іх лежыць. І плаціць па гэтых маральных рахунках даводзіцца вельмі і вельмі высокую цэну. Ніхто, паўтаруся, не жыве на месцы зруйнаванай, здратаванай сядзібы, а паленая старая ліпа стаіць як знак бяды, і толькі кволай, несмелай быкаўскай надзеі, надзеі дасведчанага песіміста, які зноў і зноў хоча быць абвергнуты аптымістычным ходам жыцця, побач прарастае маленькая ліпка. Ці будзе гэтая мясцовасць нанова заселеная? Ці зробяць новыя беларусы высновы з горкіх быкаўскіх урокаў? Ці станецца знак бяды знакам папярэджання ніколі больш? Ці мы зноў і зноў будзем наступаць на тыя ж граблі на сваёй беларускай Галгофе? Ці здольныя адчуць віну і
пакаяцца тых, хто не засталіся чыстымі і безвіннымі? Ці нарэшце вырвуцца беларусы з шэрагу сваіх невыкрутак, якія пераследуюць нас па пятах на кожным кроку усю нашу гісторыю? Задача сапраўднага пісьменніка ставіць такія быкаўскія пытанні, не адводзячы вочы ад трагічных выклікаў, не хаваючы галаву ў песок. Адказы на гэтыя пытанні даваць нам з вами, шаноўныя сябры. Адзін з гэтых магчымых адказаў такі: і петраковае згодніцтва, і Степанідзін пратэст прыводзяць да аднолькава сумнага фіналу. Але сам факт згодніцтва толькі правакуе тваіх катаў. Працытую як папярэджанне Степанідзіны словы. Тады яна надта асцярожнічала з імі, можа, пабойвалася. А навошта? Хіба цяпер што залежыць ад страху? Вунь Петрок на што ўжо баяўся, асцярожнічаў, дагаджаў, так ужо дбаў, каб усё абышлося ціха. Але чаго ён дабіўся гэтым? Забралі без дай прычыны і яшчэ заб'юць ці павесяць. І далей. Бяда ў тым, што людская дабрыня перад злом бяссільная. Зло лічыцца толькі сілай і баіцца адно толькі кары. Толькі непазбежнасць адплаты можа прыцішыць драпежны ягоны нораў, прымусіць задумацца. Інакш на зямлі запануе пекла, аб якім гаворыцца ў Бібліі. Памятаем пра гэтую сумную выснову і намагаемся гаварыць там, дзе так лёгка прамаўчаць, пратэставаць там, дзе нашае адчуванне праўды не дасць нам прамаўчаць. А ў сітуацыі, калі новыя ворагі знішчаюць Беларусь і беларусаў, пляжаць беларускую культуру, будзьма з беларускай культурай, чытайма і дзелімся ёю, бо мы і ёсць яе частинка. Нагадваю, не стамляюся нагадваць. Стаўце свае лайки і дзеліцеся відэо, калі вы у бяспецы. І незалежна ад таго, дзе мы, заставаемся з літаратурай, чытаем па-беларуску і жыве Беларусь.